Зрабіць паўночную сталіцу адным з лепшых абласных цэнтраў. Такую мэту паставіў перад сабой новы мэр горада на Дзвіне Мікалай Арлоў. Яго кандыдатуру на пасаду старшыні віцебскага гарвыканкама зацвердзілі на пазачарговай сесіі гарадскога савета дэпутатаў. Службовае пасведчанне ўручыў кіраўнік вобласці Мікалай Шарснёў. Кіраўнік рэгіёну адзначыў, што Мікалай Валерыевіч добра знаёмы з абласным цэнтрам. Тут ён нарадзіўся, атрымаў вышэйшую адукацыю, пабудаваў кар'еру. Да павышэння больш за 10 гадоў узначальваў адміністрацыю Першамайскага района абласнога цэнтра, самага буйнога ў горадзе. Старшыня аблвыканкама пазначыў прыярытэтныя задачы для новага мэра і яго каманды. Сярод іх навядзенне парадку на завадскіх тэрыторыях, работа са стратнымі прадпрыемствамі, прыцягненне інвестараў, развіццё малога і сярэдняга бізнесу. Создаць условия, чтобы пришел бизнес. Строился, занимался, создавал рабочие места, платил налоги в бюджет, пополнял бюджет. А власть будет перераспределять социальную сферу. Тоже здравоохранение, образование, сады, школы. Я желаю вам, Николай Валерьевич, чтобы вы создали команду, чтобы вы жили единой семьей. И за ближайшие 3 года мы для себя такую планку наметили. Сделать столько, чтобы люди оценили и сказали, да, действительно, за последние годы никогда в Витебске такой объем не выполнялся. Нацэліў кіраўнік вобласці новага старшыню віцебскага гарвыканкама таксама і на далейшае добраўпарадкаванне горада. У 2024 годзе паўночная сталіца будзе адзначаць сваё 1150-годдзе. Старшыня аблвыканкама даручыў распрацаваць праграму на 3 бліжэйшыя гады з указаннем таго, што неабходна зрабіць у абласным цэнтры да юбілею. Первое, чего необходимо начинать работать, это благоустройство дворовых территорий. Это для настроения горожан, это для действительно имиджа города. И если мы говорим о том, что необходимо сделать, сделать все для того, чтобы город Витебск действительно стал городом, в котором хочется и жить, и работать. Работа предприятий экономики – это первоочередное. За счет поступления в бюджет мы только тогда сможем решать все программы, реалізоўваць все свои планы и задачи. Стварэнне умоў для комфортнага жыцця і працы гараджан першачарговая і галоўная задача для новага мэра.